Так добре зайшла лялька-зёльніца у сучаснай інтэрпрэтацыі як абвес на сумку, што я вырашыла паказаць вам яшчэ адну лялечку, ляльку-крупянічку, которую можна выкарыстоўваць як антистрэс. Вось яна ў мяне такая там з гарохам, вельмі дзеткам добра з гэтым гуляць. Забава з такой лялькай дапамагае дзеткам развіць дробную маторыку, а для дарослых гэта хорошы антистрэс, бо калі што, можна кінуць ёй аб стол. Гэтыя лялечкі робяцца вельмі проста. Вось 3 дэталькі, 4, 5, 6 і ўсё. Зараз праз пару мінут лялечка ў нас будзе. Робіцца яна на аснове мяшэчка, то бок спачатку мы тканіну складзём і сшыем з яе мяшэчак. Вось прашылі мяшэчак з двух бакоў, зараз яго вывернем і наспоўнім фасолькаю. Галоўнае не насыпаць вельмі шчыльна, каб паміж фасолінкамі заставалася месца, каб ганяць іх туды-сюды. Вось цельца нашай лялечкі ўжо ёсць, зараз трэба ёй зрабіць галаву і ручкі. Белы квадратик складаем па дыяганалі, пасярэдзіне кладём невялічкі кавалачак ваты, гэта будзе галава, і завязваем чырвонай нітачкаю. З двух канцоў фарміруем ручкі і перавязваем усё, каб атрымалася ў нас вось такое цельца для нашай лялькі. Вось у нас атрымалася галава і ручкі ў лялечкі. Нагадаю, што на нашых беларускіх ляльках няма твару, ні вачэй, ні роцікаў, ні вушак, ні носікаў, нічога няма. Каб лялька не бачыла нічога кепскага, не казала нічога кепскага і не чула нічога кепскага. Вельмі блізкая яна да чалавека, таму вось такая перасцярога была ў нашых продкаў. А зараз трэба злучыць две гэтыя частачкі. То возьмем наш мяшэчак, от падгорнем, каб было можна вот на гэтую колькасць, которая ў мяне тут ёсць. Уставим лялечку, дададзім ёй фартушок і завяжам, перавяжам. Вось фартушок устаўляем так, каб ён закрываў тварык, потым адгарнём і ён будзе вось так зверху. Зараз нітачкаю вось тут перапаяшу. Зараз дадамо прыгожую вось такую абвязачку, павязачку ляльцы і завяжам хустачку. І будзе гатова, нашы малыя могуць парадавацца. Ну, вось лялечка і гатова. Бачыце, хустачка яе падвязана пад пахі і ззаду на вузельчык завязаная. Гэтаксама, як мы рабілі ў зёльніцы. Можаце там паглядзець, там больш падрабязна. І вось яна, наша лялюнечка, лялька-крупянічка, лялечка для развіцця дробнай маторыкі, лялька-антистрэс, которая дапаможа вам у цяжкія хвіліны.